And how do you go to school? Поверни направо, иди просто наперед. Go over the bridge. Go along Avenue Rendezvous. Королі і королівський двор у Англії розмовляли по-французьку. Селяві, як говориться. А як ви добираєтеся додому свого сябра? Unit 6, Lesson 2. Getting around the city. Орієнтуючися у городі. Max got lost. Макс згубився. Hello, my friends, and welcome to our class about the city, about Brussels this time. Так, як ви пам'ятаєте, Макс минулий раз був у Брюсселі, спинився у Тристана і навіть поспів заблукати. Ми його разом з Тристаном знайшли, але не поспіли дати накерунки, розтлумачить, як вернуться додому Тристана. Сьогодні поспіємо. А каб нам легче було розуміти інструкції Тристана Максу, поверни направо, иди просто наперед, пройди пауз парк и всякое такое, давайте з гэтымі важнымі інструкцыямі пазнаёмімся спачатку разам з вами. So, here they are. Go straight ahead. Иди просто наперед. Go straight ahead. Turn left. Поверни налево. Turn left. Turn right. Поверни направо. Turn right. Cross the street. Перейди улицу. Cross the street. Go past the park. Пройди пауз парк. Go past the park. Go along the street. Иди вздовж улицы. Go along the street. Go over the bridge. Перейди мост. Go over the bridge. Make true sentences. Складите правдивые сказы. Now, let's make true sentences with these phrases. Make a true sentence about you. Скажите, як ёсць у вашым жыцці, як вы ідзяце у басейн. Калі я іду ў басейн, я іду уздоўж вуліцы Хімшешвілі, ёсць такая вуліца ў Батуме. Пераходжу гэтую вуліцу, праходжу японскі парк, за ім паварочваю налево, і вось ён, басейн. Давайте складзем такія сказы па-ангельску. У вас, вядома, складуцца сказы па-іншаму. Прагаварыце іх услых, калі ласка. So, when I go to the swimming pool, I go along Хімшешвілі Street, I cross the street, I go past the Japanese park, and I turn left after the park. А ви? Спиніце відео, калі ласка, і падумайце, як ви ідзяце, каб дайсці з дому да басейну. Па-ангельску. Далей. Як жа я даходжу дадому сяброўкі? Well, when I go to my friend's house, I cross Горгеладзе Street. I turn left, then turn into Такаишвили Street and go along this street. And you? How do you go to your friend's house? А як ви добираєтеся додому свого сябра? And how do you go to school? How do you go to the shop? How do you go to the bus stop? When I go to the swimming pool, my friend's house, school, the shop, the bus stop, I cross street, I go along street, I go past park, I go over the bridge, I turn left.
Where is Tristan's house? Де дом Тристана? Але вернемся до нашага Макса, які заблукаў у Брюсселі. Паглядзіце. Tristan tells Max the way back. Listen and look at the map. Where is Tristan's house? Тристан расказвае Максу, як вярнуцца. Паслухайце і паглядзіце на мапу. Дзе дом Тристана? Where is Tristan's house? Listen, Max. Go along Avenue Avalanche past the swimming pool. Avalanche Avenue? Yes. Or here in Belgium we say First Avenue, Avenue Avalanche. Turn right at the traffic lights and go straight ahead. Go along the street and then go over the bridge. Over the bridge. Yes, over the bridge. Then cross Avenue Déjà Vu. Déjà Vu Avenue? Yes, that's right. Only here it is Avenue Déjà Vu. Then go along Avenue Rendezvous, past the cafe. Rendezvous Avenue? Absolutely! Our house is next to the hospital opposite the supermarket. What number? Number 10, Avenue Rendezvous. Number 10, Avenue Rendezvous. Okay, see you soon. Ну што, ці зразумелі вы тлумачэнне Трыстана? Макс быў вось тут. Далей ён пайшоў паўз басейн па Avenue Avalanche, што значыць авеню лавіны. Avalanche па-ангельску і па-французску значыць лавіна. So he went past the swimming pool. He went along Avenue Avalanche. Далей ён turned right at the traffic lights. На светлафоры павярнуў направа. Turned right at the traffic lights. He went along the street and then went over the bridge. Ён прайшоў уздоўж па вуліцы і тады ўжо перайшоў мост. Then he crossed Avenue Déjà Vu, перайшоў вуліцу Déjà Vu і за кавярняй, past the cafe, выйшаў на Avenue Rendezvous. Avenue Rendezvous літаральна значыць вуліцу сустрэчы. Rendezvous і па-французску, і па-ангельску значыць сустрэча. І там, побач са шпіталём, насупраць супермаркета, next to the hospital, opposite the supermarket, і жыве Трыстан. Знайшліся. Go straight ahead. Проста наперад. На гэты раз Макс загадзя вырашыў распытаць у Трыстана, куды і як пайсці, каб трапіць у музей чакаляды. І пастараўся запомніць дарогу па мапе. Tristan is helping Max to get to the Museum of Chocolate now. Where is the museum on the map? Go along Avenue Rendezvous, then turn right at the traffic lights. Don't cross the street. Go straight ahead past the cafe. The museum is next to the pet shop. Ну як? Ці зразумелі вы, дзе музей чакаляды? Давайте паслухаем яшчэ раз. Go along Avenue Rendezvous. Then turn right at the traffic lights. Don't cross the street. Go straight ahead past the cafe. The museum is next to the pet shop. І дзе музей? Here it is. That's right. Now let's help Max to get from the Museum of Chocolate to the post office. А цяпер дапаможам Максу дабрацца ад музею чакаляды да пошты. How would you do that? Як бы вы патлумачылі Максу, як дабрацца ад музея да пошты? Go along Avenue Déjà Vu. At the traffic lights,
Cross Avenue Rendezvous, go straight ahead, and then turn into Avenue Papier-Mâché, cross the road, and there you are, at the post office. І ще раз. Go along Avenue Déjà Vu, at the traffic lights, cross Avenue Rendezvous, go straight ahead, and then turn into Avenue Papier-Mâché, cross the road, and there you are, at the post office. New words of the lesson. Новые словы гэтага урока. Сёння мы з вами вялікі скарб перанясем сабе ў нататнічкі. Выразы, якія 100% раней ці пазней спатрэбяцца кожнаму з нас у замежным горадзе. Таму не вагаемся, бережна записываем кожную фразу. Go straight ahead. Ідзі проста наперад. Turn left. Поверни налево. Turn right. Поверни направо. Cross the street. Перейди вулицу. Go past the park. Пройди паўз парк. Go along the street. Иди уздоўж вуліцы. Go over the bridge. Перейди мост. А яшчэ сёння мы з вами сустрэлі важную інфармацыю. У ангельскай мове вельмі шмат запазычанняў з французскай мовы. Некаторыя кажуць, што 50%, а некаторыя даводзяць, што ажно 70% слоў ангельскай мовы прыйшлі ў ангельскую з французскай мовы. Сёння мы з вами пачулі ў назвах бельгійскіх вуліц такія ангельскія словы, якія насамрэч родам з французскай мовы. У Бельгіі, дарэчы, французская адна з дзяржаўных моў. Папье-маше. Папье-маше. Штосьці зробленае з пажмяканай паперы і па-ангельску, і па-французску, і па-беларуску гучыць аднолькава. Déjà-vu. Déjà-vu. Нешта ўжо раней бачанае і па-ангельску, і па-французску, і па-беларуску гучыць аднолькава. Rendezvous. Рандеву. Сустрэча. Зноў жа і па-ангельску, і па-французску, і па-беларуску гучыць амаль аднолькава. Avalanche. Лавіна. Як жа так здарылася, спытаеце вы, што ажно 70% ангельскіх слоў ангельцы перанялі з французскай мовы? Тут цэлую лекцыю можна было прачытаць па гісторыі мовы, але я толькі назову адну дату. 1066 год. Год нарманскага заваявання. Нарманы – гэта людзі такія з поўначы Францыі, з Нармандыі. Пад кіраўніцтвам караля Вільяма Заваёўніка захапілі Англію. І далей наступныя 3,5 стагоддзі каралі і каралеўскі двор у Англіі размаўлялі па-французску. Уявіце, справаводства, дакументы, бізнес-перапіска – усё вялося па-французску. У школах, універсітэтах і судах гаварылі па-французску. Тады ангельская мова і ўвабрала ў сябе так шмат слоў з французскай мовы. Вось яшчэ некалькі слоў, якія вы ўжо ведаеце. Ангельскія яны дык ангельскія, але найперш яны французскія, бо прыйшлі з французскай мовы. Меню, salad, soup, omelette, restaurant, cafe and bon appétit. Скажеце вы, вывучыўшы ангельскую, я амаль вывучу і французскую? Адкажу я, ёсць нюансы, але сапраўды, вывучыўшы ангельскую, вам будзе нашмат лягчэй пасля вучыць французскую. Саляві, як гаворыцца. На гэтым let's call it a day заканчваем. Let's call it a day. Take care and goodbye.